Працягваецца венецыянская біенале у Італіі, форум узроўні экспа толькі для сучаснага мастацтва. Беларусь на біенале без афіцыйнага павільёну, затое з гісторыямі пра рэпрэсію, турму і выгнанне. Менавіта так сёння беларускую культуру паказваюць свету незалежныя творцы. Гэта выклікала новую дыскусію. Як беларусам увогуле расказваць пра сябе толькі праз таталітарны тэрор ці праз нешта, што паказвае нас як унікальных і цікавых свету? Як нас бачаць іншыя і якімі мы хочам быць, і каб нас бачылі якімі? Неўзабаве абмяркуем з кіраўніком Рады культуры Сергеем Будкіным. А пакуль фактура да размовы. Асноўны беларускі праект на біенале 2026 называецца «Афішап Анафішап. Беларусь». Яго прэзентаваў беларускі свабодны тэатр. Калектыў, які пасля падзей 2010 года працуе ў выгнанні. Замест класічнай выставы маштабныя інсталяцыі пра жыццё пры аўтарытарызме. Гукі ператрусаў, пахі ізалятараў, забароненыя кнігі, досвед людзей, якія прайшлі праз ціск і эміграцыю. Менавіта так Беларусь цяпер трапляе ў еўрапейскія медыі, як гісторыя супраціву і культурніцкага выгнання. Усё гэта адбываецца на фоне скандалу вакол вяртання Расіі на біенале. Частка мастакоў і палітыкаў вінавацяць арганізатараў у спробе культурніцкага адбельвання краіны, якая вядзе вайну супраць Украіны. І на гэтым фоне пастае пытанне ўжо да самых беларусаў. Ці дастаткова свету ведаць пра нас толькі праз рэпрэсіі і якую ўвогуле Беларусь хоча быць у глобальнай культурніцкай прасторы? Кіраўнік Беларускай рады культуры Сергей Будкін знаходзіцца з намі на відэасувязі. Сергею, вечар добры. Добры вечар. Да, вітаю ўсіх. Так, Сергей, як вы ацэньваеце беларускі стэнд на біенале? Я таксама папрашу сваіх калегаў, каб карцінку включілі, паказалі, як ён выглядае, каб не толькі каб і аўдыторыя ведала. Як ацэньваеце? Да, я выдатна ведаю, як выглядае стэнд, бо я трошкі назіраў за тым, як рыхтавалася гэта падзея. Мы трошкі спрычыніліся да яе падтрымкі ў тым ліку. А ў прынцыпе, зараз я знаходжуся ў Амерыцы, і якраз мы распавядаем амерыканцам пра ўнёсак людзей з нашай тэрыторыі, з тэрыторыі Беларусі ў амерыканскую культуру. Дзякуючы ім Америка стала такой, якой стала, так, потому что белорусы и выходцы из Беларуси поуплывали, ну, литерально на все сферы, да, там, культуры, на бизнес, на мафию, так, на Голливуд, на телебачення, на спорт и так далее. И я думаю, что у нас вельмі шмат цікавых гісторый для свету, и тая гісторыя, якая распавядаецца на біенале, одна з іх, тому что зараз, калі у нас фактично няма, скажем так, дзяржавы, так, але ёсць мы самі як суб'екты, то гэтая роля культурніцкай дыпламатыі кладзецца не на нейкія афіцыйныя структуры, не на нейкія міністэрствы, ведомствы і прызначаных кіраўніцтвам краіны людзей, а на саміх нас, так, на тых беларусаў, якія могуць быць голасам той Беларусі, якую мы хочам бачыць у будучыні, той Беларусі, якая ў нашых сэрцах, і расказваць літаральна праз розныя тэмы, якая наша краіна. Ну вось, Сергей, бачыце, вы паехалі ў Злучаныя Штаты, каб амерыканцам расказаць пра ўнёсак беларусаў у іхную гісторыю станаўлення дзяржавы. А вось пра і што рэпрэсіі, вось это наша цярпенні, так, ад таталітарызму, аўтарытарызму, гэта толькі адна з гісторыяў. Але вось менавіта гэтую гісторыю заўважаюць такія медыа, як The Guardian, Art Review, которые і зрабілі, уласна, матэрыялы датычна беларускага стэнда, і такім чынам беларуская культура як бы заявіла пра сябе ў тым ліку, так, у свеце, так, фактычна. Але пытанне, ці мы хочам, каб толькі вось гэтую гісторыю ведалі пра нас, і ці мы можам іншую некую гісторыю, ну, як кажуць цяпер, прадаць, так, свету. Ну, я зноў жа тут карыстаюся сваім досведам. Яшчэ трошкі раней якраз нашы прадстаўнікі з Беларускай рады культуры праводзілі лекцыю для студэнтаў універсітэта ў Капенгагене пра Беларусь, якраз распавядалі у тым ліку пра сітуацыю, так, у нашай краіне, таму што як бы замаўчаць гэта таксама, ну, было бы дзіўна, таму што гэта гісторыя здзіўляе, гісторыя мае на ўвазе рэпрэсіі, тэрору, так,
Эта гісторыя выклікае, я бы сказаў, такое неразуменне, таму што да канца, напрыклад, тыя ж еўрапейцы, пагатоў амерыканцы, ну, паверыць у гэта не могуць, калі ты распавядаеш нюансы і дробязі, але гэта адзін з ключоў да гэтых дзвярэй, да дзвярэй інтарэса, да супрацы, да прыцягнення ўвагі. І праз гэта таксама можна захадзіць, там, што калі мы паглядзім далей, што адбываецца ў тым жа беларускім павільёне на біенале, то мы ўбачым там і шэф-кухара, так, дацкага, убачым вось налепленыя гэтыя кнігі на гэтым глобусе і ўбачым іх назвы і зразумеем, што там вельмі шмат цікавых кнігаў, які важна прачытаць любому, хто цікавіцца сусветнымі трендамі. І я бы не сказаў, што это адзіная тэма, пра якую пішуць сусветныя СМІ, потому што вельмі шмат іншых публікацыяў я не ведаю. Пра Альгерда Бахарэвіча, які так параўнальна недаўно атрымаў прэстыжную чарговую прэмію ў Нямецчыне. Гэта матэрыялы пра гурт «Молчат дома», які на фестывалях там музычных класа А, так, дзе яны пазначаны вялікімі літарамі, я не ведаю, як там які-небудзь The Cure ці Depeche Mode. Ну, але ці маўчаць дома акурат кажа, што дыпламаты беларускай культуры, Сергей, ці яны сябе акурат прадстаўляюць? Яны кажуць, што яны гурт з Мінску, так, і вельмі шмат беларусаў па свеце, які так ці інакш прадстаўляюць Беларусь. Я сказаў вышэй якраз пра тое, што кожны з нас прадстаўляе Беларусь у адсутнасць цяперашняй так улады, дзяржавы, у прысутнасці рэжыма. Так. Таму у нас вельмі шмат цікавых гісторый у любой сферы культуры, калі мы возьмем, і гэта гісторыя не толькі пра тэрор. Я тут магу множыць гэтыя прыклады, іх сотні, в прынцыпе, як сучасных, так і з нашай гісторыі. Калі ты пачынаеш распавядаць гэта свайму калегу з нейкай там культурніцкай інстытуцыі, ён дзіву даецца, што, напрыклад, з Беларусі паходзіць там, калі не памыляюся, больш за 15 нобелевскіх лаўрэатаў, кіраўнікі розных дзяржаваў, перадусім Ізраіля, так, сусветныя зоркі у кіно, ў тэатры. Ну так, Сергей, але гэта ўсё паходзіць, гэта ўсё было калісьці, і Беларусь як бы нарадзіла іх. Гэта адбываецца проста зараз. Я маю на ўвазе цяперашнія прыклады. Я маю на ўвазе Алеся Беляцкага, Святлану Алексеевич, нобелевскіх лаўрэатаў. Я маю на ўвазе гурт «Саюз», які недавно на BBC выступіў. Ты ж «Молчат дома», я маю на ўвазе пераклад Альгерда Бахарэвіча. Таксама параўнальна недаўны прыклад прысутнасці беларускай мовы у якасці аўдыогіда в музеі Полін гаварэйскай культуры ў Варшаве. Я пераб'ю, Сергей, то бок гэты культурны фронт беларускі, так, як бы ён в асноўным складаецца вот з этой гісторыі так таталітарнай, так, аўтарытарнай, так, і ці як мы змагаемся супраць гэтага, так, за свабоду і гэтак далей. Так, гэты фронт культурны, ён завязаны вакол гэтых гісторыяў, то бок гэта нармальная, скажам так, гісторыя ў нашай, так, арганічная, скажам так, хада падзей у нашай сітуацыі, а не вынік таго нашага псіхалагічнага стану, напрыклад, тых жа творцаў псіхалагічнага стану, якія аказаліся ў такой вырванай з кантэксту, так, ад сваёй радзімай сітуацыі. Ну і цяпер такое мастацтва іх вымушанае, такое змагарскае, скажам так, на эмоцыях. Ну і ці ёсць у гэтым чыстае мастацтва, так, ці можа быць у такой сітуацыі чыстае мастацтва? Можам это параўнаць з вайной, так, ці на вайне, так, такіх вось гісторыях, ці можа быць таксама чыстае мастацтва? Так, менавіта тут варта удакладніць у пытанні стаўленне саміх творцаў. Калі мы бачым літаратуру пра падзеі 20-га і пазнейшы тэрор з боку ўладаў Беларусі, калі мы бачым кіно на тую самую тэму, то ці няма такой ужо стомленасці ў саміх творцаў, і яны не могуць знайсці выйсця, што далей, якая тэма мае натхняць? Пачакайце, тут не выглядае так, што беларускія творцы заходзяць толькі з тэмай тэрору і рэпрэсій. Таму што в Ласкала, напрыклад, дзе выступаў не так даўно Ілля Сельчукоў салістам, гэта было не пра рэпрэсіі. Дырыжор там Віталій Алексіёнак, які кіруе нямецкай операй на Рэйне, ён не пра рэпрэсіі расказвае, ён проста кіруе операй, так? Беларусы, яны проста паспяховыя людзі ў розных сферах. І тэма рэпрэсій, яна адна з мноства,
тэмаў, праз які праяўляюцца. Альгерд Бахаревич таксама не піша наўпрост пра рэпрэсіі ў сабаках Еўропы. Гэта мастацкі твор, які перакладзены на безліч моваў. Святлана Курса, Ева Віжнавец таксама як бы піша мастацкія творы, і яны ніяк не звязаны з 2020 годам. Таму я бы не сказаў, што... То бок творцы ўжо перагарнулі старонку. Дамінуе. 20-го года. Творцы старонку перагарнулі. Ну, в сэнсе, што ўжо... Тое, што я хочу паведаміць, каб меня правильна зразумелі і маю думку, што ў беларусаў вельмі шмат розных гісторый, гісторыя тэрора, рэпрэсіі, адна з іх, яна не абавязкова дамінуючая. Просто калі мы зачапіліся тут за біеннале, гэта адзін са спосабаў паведаміць пра суб'ектнасць Беларусі. Адзін убачыць у гэтым ахвярнасць, другі убачыць у гэтым незломнасць, трэці убачыць у гэтым крэатыўнасць і гэтак далее. Гэта ўжо пытанне асабістага ўспрымання, а ў гэтым якраз і роля культуры абуджаць нейкія пачуцці, эмоцыі, рэфлексіі, і яны не мусяць быць аднолькавымі. Сергей, все, у нас, на жаль, завершается час нашей размовы, але вельмі хочу тебе апошняе супер кароткае пытанне задаць. Не толькі культура дыпламатыя краіны, народа, але і спорт. І вось сёння акурат МАК, Міжнародны алімпійскі камітэт, прыняў рашэнне зняць абмежавання з беларускіх спартоўцаў, могуць выступаць пад сваім сцягам, гімнам на ўсіх турнірах. Пазітыўна, негатыўна, абыякава ты ўспрыняў гэтую навіну. Мы сёння пытаемся таксама гэта ж самае ў чаце нашай трансляцыі. Я думаю, што гэта не вельмі прыемны сігнал, калі вядзецца пра легітымізацыю рэжыма. Безумоўна, все, што тычыцца гэтага, успрымаць як бы з вітаннямі немагчыма. У той же час, ну, як бы тут ёсць прастора для дыскусіі, но я думаю, што гэта ўжо перасягае тэму нашай размовы. Так, ну але ты бы прагаласаваў негатыўна. У нас калісьці была кампанія, просто нагадаю, супраць удзелу беларускіх рэжымных выканаўцаў на Еўрабачанні, якая скончылася паспяхова, таму мне здаецца, вось гэты адказ, напэўна, на ваше пытанне будзе